Наталья не толькі мой соаўтар, але рэдактар, і таму пасля рэдактара казаць нешта даволі складана, я надаў сюды апошняе слова. Вось, але ведаеце, калі у Беларусі кажуць пра гісторыю эміграцыі, найноўшую гісторыю, то звычайна нашы імёны з'едуць першымі. І паверце, гэта ніяк не радуе, ну абсалютна. Бо дзялянка развіваецца, калі ёсць там багата людзей. Калі там ёсць сваркі, калі там ёсць нейкія розныя ідэі, розныя думкі. Не, сварак у нас багата, але не на тым узроўні. І вось, ведаеце, я разумею, што, напрыклад, вось вы прыехалі, я, на жаль, першы раз сёння тут, і пераважна больше не бачу першы раз. І гісторыя эміграцыі, 40-е, 50-е вам далёкая справа. І гэтыя вось імёны, што называліся, яны таксама вам нічога не кажуць. Але вы проста падумайце, што вы таксама частка гэтай гісторыі. Што вы ўжо ходзькі, не ходзькі, вы частка гэтай гісторыі. Гісторыя беларускай эміграцыі, якая пачалась, вось мы зараз з Падарнялай гаварылі, калі яны прыехалі, беларусаў як нацыі, як у афіцыйных паперах гэтага не існавала. Цяпер гэта ёсць. Цяпер у ААН ёсць беларускі сцяг. Ён, правда, мяняецца час ад часу, але ён ёсць. Вось сёння пайшла папера, і вы записывалі свае прозвішчы. Калі гэтая папера трапіць нам з Натальяй, ці трапіць нашым нашчадкам, з гэтага мы робім гісторыю. З гэтага мы робім нейкі сюжэт, у які вы хочаце ці не хочаце, вы трапляеце. А я думаў, толькі калі памёр, трапляеш у гісторыю. Пра гэта асобная гісторыя. Я калі прыехаў сюды, якраз Вітаўт Кіпель, з якім мы вельмі блізка сышліся, ён выдаў першае выданне беларусаў ЗША. І адзін з сыноў дзеячаў, які быў вельмі пакрыўджаны, што там не так згадалі, не так напісалі, ён рассылаў рэцэнзію. Я спачатку ветліва папрасіў па імейл мне не прысылаць. І ён прыслаў вельмі абураны ліст, і нават маёй дырэкцыі ў бібліятэку, што чалавек карыстаецца. Я яму ветліва адпісаў. Вы ж падумайце, я ж пра вас на кралёк буду пісаць. Ці вам гэта трэба? Ну, вось. Таму мне трошкі шкада, што сёння, напрыклад, у Беларусі цікавіцца Вялікім княствам літоўскім значна больш народу, чым цікавіцца сучаснасцю вашай. Ну што нам да тых князёў, якія жылі стагоддзя назад? Ну слухайце, ну стаіць Ягайло. Ну цікава. І што? Цікава. А вось пра вас, якія жывуць сёння, гэта не цікава. Ну а што з мяне ўзяць? Ну не Ягайло, тут не спрачаецца. Ну няхай. Але ж вы робіце таксама гісторыю нашай прысутнасці. То есть кожны па-свойму, кожны сваім учынкам ці не учынкам. Вось Наталья казала пра кнігі, і гэта вельмі хораша гучыць. І не, вось, сапраўды, яшчэ год не скончыўся, у нас 3 кнігі выйшла. І як яны выходзяць? Наталья мае сваю працу, я маю сваю працу ў бібліятэцы. І як бы гэта гучыць бібліятэка, гэта не тое, што там ваши прэстыжныя фірмы, але як мы сказалі ў першы тыдзень, слухай, это бібліятэка, тут кнігі не чытаюць, тут працуюць. Так што ты прыходзіш з працы, і ты працуеш яшчэ на гэта. Асоб. А вось грошы, дзякуй вялікі беларускай фундацыі Крачэўскага, якая дапамагае. І я кажу не таму, што тут прысутнічаюць прадстаўнікі гэтай фундацыі, але вялікі вам дзякуй, можна больш. І мы робім новыя запісы і чакаем яшчэ ад вас. Вось. Да я так просто, это для народу, ну. Але сапраўды бальшыня ідзе на ахвяры людзей. На ахвяры даляр, 5 даляраў, 10 даляраў. Гэта ўсё ідзе. Трошкі шкада, што вось мы шырока рэкламуем наш альбом «Могілак. Шалёная праца». Людзі, каб вы бачылі, колькі мы збіралі гэтай магілы, да кожнай магілкі, да кожнага здымку ідзе біяграфія чалавека. І на сёння мы заплацілі за макет, які толькі ідзе, больш за 1000 даляраў. Ну, гэта пакуль нашыя грошы. Сыходзяць людзі, якія ахвяроўвалі. Людзі старэюць, і ім робіцца ўжо, напэўна, не так цікава і не так важна. Это ўсё зразумела.
ну нічога не паробіш. Ну ёсць жа вы. Ёсць вы, якія можаце дапамагчы засведчыць, не ў могілках пакуль, сваю прысутнасць тут. Калі ласка. Добре. Вось, мы робім запісы, і сёлета выйдуць прысвечаныя, спадзяемся, беларусам у Канадзе. І мы адразу пачынаем рабіць наступныя, якія прысвечаны, можа быць, адной тэме, але вы таксама ўсе людзі пісучыя, з розных. У нас не толькі людзі, якія займаюцца гісторыяй міграцыі. Калі ёсць зацікаўленне літаратурай, гісторыяй, мовай, калі ласка, у Наталі ёсць візітоўка, яна дасць любому чалавеку, які захоча проста спрачыніцца, толькі як папярэджу, яна рэдагуе. Можете плакаць, я часам так вось рыдаю, як яна мяне рэжа. Але ўсё роўна гэта магчымасць нешта зрабіць, нешта пакінуць па сабе. Ну то давайте пакінем не толькі могілку, не толькі нейкі надпіс. Не плач, Міцер, ты тоже можаш нешта зрабіць. Вось, не буду больш затрымоўваць, калі няма... Это асобныя грошы. Не про сябе, я працую ў Нью-Йорк Public Library. Прыходзьце, 5-я Авеню, дзе 2 льва, ну, правда, яны зараз захаваныя такія ў скрынках. Калі патрэбны нейкія кансультацыі з кнігамі ці што, буду рады вас бачыць, вашу. Дякую.